4. dzień nawenny da Sługi Bożej Wandy Baniszewskiej. U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z życia Sługi Bożej. 2 lutego 1926 года Wandę Baniszewską przyjęli w zgrutowanie sióstr od aniołów i ona mogła rozpocząć czas nowicjatu. U suwiecie z tym odbyła spowiedź z usiego życia u księdza Józefa Slupiny. 19 krasowika 1927 года Wanda odczuła mocny ból u prawym i lewym boku, na nogach i rukach. Ból powiększał się za każdym razem, kiedy ona rozważała muku Jezusa Chrysta podczas każdej mszy świętej i после przyjęcia świętej komunii. 2 żniwnia 1927 года Wanda sklała swoje pierwsze monaskie obiecanie u zgrutowanni u klasztornej kaplicy u Wilni po ulicy Trockiej. Kiedy przemawiała słowy «ślubuję», odczuła mocny ból na wspomin probitego boku i serca Jezusa. Wspominał Sługi Bożej Wandy про jej pobyt u stalinskich lagerach. Którego dnia przywieźli chorą siostrę Reginu Orlowską. Ja jej przywitała jak u śnie. Była z nią 2 albo 3 dni. U той czas nam obwieścili wyrok suda, jaki odbył się zawoczna u Moskwie. Siostra Regina była osudzona na 10 lat poprawczego lagera po artykułach 1 i 58. Jaż była osudzona po artykułach 10, 11 i 58. I jak niebezpieczna dla ludzi zloczyńca powinna była znachodzić się w turmie. My zapytali się, czy chutko nas wywiezą u Rosję, na co nam odkazali, że przez tydzień, kiedy lekarz odpuścić nas ze szpitala. Wtedy siostra Regina zaproponowała, aby my razem prowadzili 8-dzienne rekolekcje. I my to zrobili. Główną temą rekolekcji wybrali Jezus Chrystus, więzień tabernakulum, czym dla mnie jest święta msza. U czasie tych rekolekcji mnie niekielka razy nawiedwali mocne spokusy, że to ja zjawляю się główną przyczyną naszej niewoli i cierpienia wszystkich sióstr i świętarów, a tak samo Medarda Gajewska i Franusia Maculewicza. Пару дзён змагалася з сабой, потым распавяла пра свае згрызоты Рэгіне. А яна мне сказала, што папракае сябе у тым, што ведала ксяндза Зомбка. Калі так, то прызнаем усё гэта за Божы допуск, вырашылі мы. Нашы разважанні мы праводзілі лежачы на адным ложку і шэптам. То одна, то другая казалі штосьці пра вязня любові. Сярод іншых разважанняў мы дзяліліся сваімі думкамі пра Маці Божую, як яна цярпела, калі Езуса мучылі і ўкрыжавалі, калі стаяла пад крыжом. У часе гэтых рэкалекцый я адчувала, што ператвараюся ў іншага чалавека і што то мяне ахоплівае сум, які немагчыма апісаць.
А з іншага боку, прыходзіла разуменне маёй нягоднасці. Мяне мучылі дакоры сумлення, што я не выкарыстала Божых ласкаў, што змарнавала ласкі, дадзеныя мне здарма. Які ж боль душы! І той боль застаўся, ужо нічым не зацерты. 10 лютага 1951 года раніцай мяне абследавалі некалькі лекараў, якія вырашылі, што можна дазволіць вывезці мяне ў Сібір. Санітарка адвяла мяне ў пачакальню, дзе збіралі вязняў на этап. І там я ўбачыла маю дарагую і любімую сястрычку Рузю, якая раней даглядала мяне некалькі гадоў. Яна выглядала кепска, была схуднелая, бледная. Любы Езус так нас злучыў, што мы ехалі разам ажно да Масквы. Колькі дзён потым былі разам на размеркавальным пункце, я ўжо не памятаю, але памятаю, што тыя дні былі для мяне цяжкія, бо гэта быў перыяд Вялікага посту. Уначы з чацвярга на пятніцу мы з Рузяй рассталіся. Мяне нібыта выслалі лягчэйшым цягніком для хворых і без перасылак пунктаў на этапе ажно да Чалябінска. Тут я зноў сустрэлася з Рузяю, але толькі на некалькі гадзін. Тут я знаходзілася некалькі дзён, бо дактары вырашылі, што я не вытрымаю далейшай дарогі. Адсюль чорнымі воранамі нас адвезлі ў горы, дзе былі агромністыя корпусы для палітычных вязняў. Верхні Урал. У пальмовую нядзелю нас прывезлі ў прызначаную вязніцу. Пасля дэталёвага вобшуку мяне, хворую, замкнулі на 40 дзён у асобнай камеры на каранціне. Я хварэла ж, вядома, на хваробу, якую яны не разумелі. Былі хвіліны, калі я не памятала, што са мной адбывалася. У першую ноч санітарка завяла мяне ў ванну, а пазней у нейкі пакой, дзе сядзела некалькі пілатаў. Называю іх так, пілаты, бо яны адпаведна са мною абыходзіліся. У той першы вялікі тыдзень мне тут было добра, бо хоць я і была ў турме, але мацней любіла Езуса. І адчувала, што ён таксама яшчэ мацней прыбівае мяне да крыжа. Разважанне. Ванда Банішэўская праз усё сваё жыццё пранесла боль хрыстовых ранаў. Пранесла беражліва, як вельмі дарагі скарб. Яна ніколі не выстаўляла яго на паказ. Наадварот, наколькі магла, старалася утаіць ад старонніх вачэй. І тады, у ранняй маладосці, і пазней, калі ўжо служыла Богу сястрой законнай, і потым, калі цярпела жорсткі пераслед сталінскай улады ў ГУЛАГу. Часта ў малітвах яна прасіла Езуса забраць бачныя знакі яго мукі з яе цела. Не, яна была згодная цярпець, але не хацела сенсацый, баялася людскога розгаласу, павярхоўных суджэнняў. Яна прагнула аберагчы ад усяго непатрэбнага моцны Божы дотык. Але пасля сустрэчы з біскупам Рамуальдам Ялбжыкоўскім сястра Ванда перастала прасіць Езуса забраць бачныя яго раны з яе цела.
Біскуп яе пераканаў, што не варта гэтага рабіць. Як сапраўдная верніца і служка Езуса Хрыста, яна паслухалася біскупа, але ніколі не выстаўляла сваіх ранаў на паказ. Наколькі магла, хавала іх ад людзей, прагных да сенсацый, а таксама берагла ад ворагаў Езуса Хрыста і яго касцёла. А такіх на яе жыццёвым шляху сустрэлася шмат. Пасля арышту ў 1950 годзе сястра Ванда атрымала прысуд. 10 гадоў побыту у лагерах. Малітва на заканчэнне праз заступніцтва слугі Божай Ванды Банішэўскай. Божа, які слугу сваю, сястру Ванду Банішэўскую з кангрэгацыі сясцёр ад анёлаў паклікаў весці ўтоенае жыццё і даў асаблівую ласку ўдзелу ў муцы твайго сына і прынясення ў ахвяру свайго цярпення у інтэнцыі святароў. Учыні, каб касцёл узнёс яе да хвалы алтара і атрымаў яе заступніцтва. Праз пасрэдніцтва слугі Божай Ванды удзялі мне ласку, аб якой пакорна прашу цябе падчас гэтай навенны, які жывеш і валадарыш навекі вечныя. Амен. У імя Отца і Сына і Духа Святого. Амен. На дадатак фрагмент з кнігі Ірыны Жарнасек «Лясная канвалія». Ванда Банішэўская атрымала Божую ласку стыгматаў яшчэ да ўступлення ў манаскую супольнасць. Адбылося гэта ў 1919 годзе падчас урачыстасці на ўшанаванне святога Міхала ў Навагрудку. Тады дзяўчына пачула раптоўны боль у руках і нагах на месцы ранаў Езуса Хрыста. Пасля боль аціх, а ў 1922 годзе, у той час, калі Ванда малілася падчас крыжовага шляху Кальварыі, што каля Вільні, моцны рэзкі боль на тых самых месцах зноў вярнуўся да яе. З усіх сілаў яна ўтойвала ад атачэння гэту Божую ласку. Можна толькі ўявіць, што адбывалася тады ў душы маладой дзяўчыны. Бог надзяліў яе сваёю ласкаю, бо упадобніў яе да сябе у нясенні збаўленчага крыжа за іншых. Але адначасова ён падзяліўся з ёю і надзвычайным цярпеннем, якое чалавек па сваёй слабасці мог бы назваць празмерным. Мала мы ведаем пра тое, што адчуваў, як пераносіў боль ласкі стыгматаў святы Францішак з Асізі. Больш, мабыць, мы чыталі пра святога айца Піо, святога 20 стагоддзя. Тыя рукавічкі, якія ён адзяваў на раны, ды хустачкі, якія прыкладваў да ранаў, разыходзіліся спачатку па Італіі, а потым і па ўсім свеце, як каштоўныя рэліквіі. А што адчувала Ванда, гэтая худзенькая жанчына кволага здароўя?